Міністэрства замежных справаў Польшчы прызначыла новага упаўнаважанага ў супрацы з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Ім стаўся Адам Галацінскі, былы амбасадар у Швецыі і прадстаўнік Польшчы ў АБСЕ. Гэтае прызначэнне ўжо прывітаў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Вітаю ў аб'ектыве. Віталь Бабін разам з вамі. А што яшчэ сёння ў нас? Былы афіцэр, ад якога адмовіліся краіны еўразвязу і афіцыйны Кіеў. Што вядома пра экс-каліноўца Васіля Верамейчыка, якога В'етнам перадаў беларускаму КДБ? У мяне ёсць аўдыёзапісы галасавыя з ім, калі ён кажа, што ён знайшоў ужо вырашэнне, зараз яму дапамога не патрэбная. У Сеціва злілі імаверную тэлефонную размову Евгенія Прыгожына з Лукашэнкам падчас паходу вагнераўцаў на Маскву. Мы бачым нетактоўныя высказванні Александра Лукашэнкі, зробленыя за спінай Владимира Путина. Новы абсалютны рэкорд. Долар ужо каштуе больш за 3 рублі 40 копеек. Чакаць дэвальвацыі. Конечно, власти заинтересованы в том, чтобы поддерживать курс, пусть и не сдерживать его полностью. Новы закладнік дыктатуры Васіля Верамейчыка, былога байца палка Кастуся Каліноўскага, В'етнам экстрадаваў у Беларусь. Цяпер Васілю пагражае нават смяротнае пакаранне. У адказ прадстаўнікі палка выступілі з экстраннай заявай, прапаноўваючы абмяняць Верамейчыка на расійскіх палонных. Хто ён, былы каліновец, і як ягоная гісторыя зрабілася сімвалам новай хвалі рэпрэсіяў? Руслан Ігнатович. Былы баец палка Кастуся Каліноўскага экстрадаваны ў Беларусь з В'етнаму. Відэапацверджанне 20 лістапада апублікаваў прапагандысцкі тэлеканал ОНТ. Васіль Верамейчык, 34 гады, былы афіцэр беларускай арміі. У 2020 годзе ўдзельнічаў у пратэстах супраць рэжыму Лукашэнкі. Быў затрыманы паводле падазрэння ў падпале аўтапракурораў, але вызвалены за адсутнасцю доказаў. У лютым 2022 года далучыўся да беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Быў намеснікам камандзіра батальёну «Волат». Удзельнічаў у баях у Херсонскай, Мікалаеўскай і Луганскай вобласцях. Узнагароджаны медалём «Украіна панад усім». Пасля заканчэння службы ў палку Каліноўскага Васіль пераехаў у Вільню, дзе спрабаваў легалізавацца, але Літва прызнала яго пагрозаю нацыянальнай бяспецы з увагі на ягоную службу ў беларускім войску і прадпісала пакінуць краіну. Гэта не пазіцыя нашага міністэрства, гэта пазіцыя нашых службаў бяспекі. Вы павінныя запытаць нашыя спецслужбы, і яны могуць даць больш глыбокую інфармацыю пра гэтую сітуацыю. Литва, она и наша институция не работает по своим алгоритмам. Если было какие-то данные, что он там может быть связан с режимом или с какой-нибудь другой ризикой, ну, сделает такое решение. Знаете, ну, во-всякому бывает. Так государство решило, так сделало. Надо смотреть в ситуацию, в эту вот конкретную ситуацию. Прыняць рашэнне літоўскім уладам дапамаглі беларускія дэмакратычныя сілы і полк Каліноўскага, кажа сябар Васіля Верамейчыка Артём Хацкевіч, узгадваючы асабістыя размовы з таварышам. Што, маўляў, пакуль справа яго ДНЖ разглядалася, была ў працэсе, нейкія літоўскія службы маглі звярнуцца да офісу Святланы Ціханаўскай з пытаннем, ці можаце патлумачыць, ці сапраўды гэты чалавек з'яўляецца тым, за каго сябе выдае, з'яўляецца героем, бо яго ёсць узнагарода «Украіна панад усе». Далей гэты зварот быў направлены ў полк Кастуся Каліноўскага, і што, маўляў, тагачасныя кіраўнікі далі адмоўную яму характарыстыку. Ці сапраўды нешта такое было, мы папрасілі пракаментаваць старэйшага дарадцу Святланы Ціханаўскай Франка Вячорку. Міграцыйная служба Літвы ніколі не звярталася і не звяртаецца ў такіх выпадках. Это разглядаецца ўнутры самой міграцыйнай службы. Але калі даходзіць справа да суда, мы можам прыкласці па просьбе чалавека нейкія дакументы ў ягоную падтрымку. Я не памятаю ніякіх размоў з палком Каліноўска і па справе Верамейчыка, але ў мяне ёсць аўдыёзапісы галасавыя з ім, калі ён кажа, што ён знайшоў ужо вырашэнне, зараз яму дапамога не патрэбная. Пры гэтым медыа і блізкія Васіля Верамейчыка сцвярджаюць, што ён не мог вярнуцца ва ўкраіну праз канфлікт са штабам палка Каліноўскага. Штаб полка Калиновского – это такое достаточно размытое понятие, потому что у нас есть штаб воинской части. Что такое штаб полка Калиновского? Ну, там может быть умовно административная
структура, якая займалась там, ну, логістикой, умовно. Може бути, там і був его конфликт. Застаецца мноства пытанняў вакол абставінаў затрымання Верамейчыка. Паводле некаторых звестак інфармацыю пра ягонае месцазнаходжанне хтосьці мог перадаць лукашэнкаўскім спецслужбам. Каардынацыйная рада, сябрам якой ёсць Верамейчык, звярнулася па дапамогу ўжо пастфактум. Мы сконтактаваліся з амерыканскай амбасадай, з польскай амбасадай, пачалі весці размовы з міжнароднымі арганізацыямі, якія могуць дапамагаць у такой сітуацыі, робячы ўсё магчымае, каб спыніць гэтую экстрадыцыю. У сваю чаргу офіс Святланы Ціханаўскай звярнуўся да міжнароднай супольнасці з заклікам перагледзець падыходы да надання міжнароднай абароны беларусам, а таксама прыпыніць міжнародныя дамовы аб экстрадыцыі з Беларусю. Я учора правёў ноч у размовах з журналістамі Financial Times, Reuters, Associated Press, прасіў, каб яны апісалі гэтую гісторыю жаху беларусаў, якім мы цяпер жывем. Мы палітычна падымем гэтае пытанне ў Брусэлі на кансультатыўнай групе 11 снежня, і будзе сустрэча таксама з кіраўніцтвам, новым кіраўніцтвам развязу. На радзіме Васілю Верамейчыку пагражае ад 20 гадоў пазбаўлення волі да смяротнага пакарання. Руслан Ігнатович, Белсат. И параллельная реальность за вылучение Лукашенко кандидатом на президентство собрали нібыта больш за 1,5 мільёна подпісаў. Про гэта заявіў кіраўнік ягонай ініцыятыўнай групы Юрый Сенько. При гэтым Лукашенко упэўнены, збор подпісаў праходзіць без прымусу. Таксама дыктатар папрасіў прапагандыстаў даць цытата па некалькі хвілінаў эфіру іншым кандыдатам, каб тыя распавялі пра збор подпісаў. Я бы просил журналистов передать своим руководителям, если кто-то из кандидатов в президенты, которые собирают подписи, захотят что-то рассказать, вот в таком плане, как это сейчас происходит, это надо сделать. Предложить, если они хотят. Не хотят, это их право. Но чтобы здесь вот соблюдалось такое равновесие, ибо опять же будут упрекать. При гэтым адметна, што КДБ ўвёў на тэрыторыі горадні і гарадзінскага раёну рэжым контртэрарыстычнай аперацыі. Прычыною таму паслужылі камандна-штабныя вучэнні сілавікоў па ўсёй краіне. Гэтыя трэнаванні звязаныя з рыхтаваннем да электаральнай кампаніі. Паводле сілавікоў, падчас прэзідэнцкіх выбараў задача не дапусціць праяваў экстрэмізму і тэрарызму, а таксама ўцягвання грамадзянаў у супрацьпраўныя дзеянні. Гарантыі бяспекі і абмеркаванне грошай, запіс размовы, якая нібыта адбылася летась паміж Лукашэнкам і Евгением Прыгожиным, выцек у сацыяльныя сеткі. Раней федэральная выведчая служба Нямецчыны паведамляла, пасля ўзлому сервераў ПВК Вагнера спецслужбы атрымалі перахоп тэлефонных перамоваў кіраўніка ПВК. Ці менавіта яны трапілі ў адкрыты доступ, не паведамляецца. Катерина Гордеева разбиралась в ситуации. Ну, я уже несколько провоцирую российскую сторону. Возможно, у них другие варианты, понимаешь? Возможно, замочить Пригожина вариант. У соцсетках з'явіліся запісы перамоваў, датычных так званага маршу справядлівасці, ваеннага паходу наймітаў групы Вагнер на Москву, што адбыўся летась. Галасы, чутныя ў размове, падобныя да галасоў Александра Лукашэнкі і Евгения Пригожина. Алло, Женя? Да. Значит, я с ним еще не переговорил. Все его окружение на ушах, они уже меня и уговаривают, и просят. Гэтак суразмоўца з голасам падобным на голас Лукашэнкі намякае. Крэмль прапаноўвае яму ролю перамоўніка, бо не ведае, што Лукашэнка і Прыгожин ужо кантактуюць. У запісу ёсць рэчы, якія дадаюць дэталі да вядомай гісторыі. Мы бачым, што был гандаль. Мы бачым нетактоўныя высказыванні Александра Лукашэнкі, зробленыя за спінай Владимира Путина. І вось, можа быць, менавіта з-за вот такіх вот выказванняў і было зроблена вкід інфармацыі. Гэтак 23 чэрвеня 2023 года найміты Прыгожина узялі пад кантроль Ростов, а ўжо на наступны дзень, не сустрэўшы супраціву з боку Росгвардыі, вырушылі ў бок Москвы. Безопасность, я тебе гарантирую. Да я не думаю, что кто-то сойдет с ума из россиян и начнет какую-то атаку.
Калона спынілася за 200 кіламетраў ад расійскай сталіцы. Як сцвярджаюць расійскія ўлады, дзякуючы тым самым перамовам з Лукашэнкам. Неўзабаве крымінальную справу супраць Прыгожына закрылі, а сам ён бесперашкодна з'ехаў у Беларусь. 27 чэрвеня наёмнікі размясціліся на базах паблізу Асіповічаў. Аднак гэткая гасціннасць Лукашэнкі не была бескарысліваю, тлумачаць галасы з запісу. Я скажу, что договоренности были, боевое слаживание, отдых и прочее. А Путину выскажу свое фэ. И получится с него бабки, чтобы он оплачивал эти затраты, да? Слушай, это мы решим, если даже он с ума сойдет и не даст деньги. Мы уже найдем... Пускай поляки платят, чтобы не сувались к ним. Может быть и это. Версіі, чаму той канфлікт даручылі ўрэгуляваць менавіта Лукашэнку, у афіцыйных Масквы і Менску істотна разыходзяцца. Паводле Крамля, Путін адмовіўся кантактаваць з, цытата, здраднікам і перадаў гэтую місію даверанай асобе. Лукашэнка ж сцвярджаў, Прыгожин ігнаруе званкі расійскага прэзідэнта і гатовы размаўляць толькі з Лукашэнкам. Тут мы ж павінны улічваць кантэкст. Які быў абавязак Лукашэнкі? Якая была задача ў Лукашэнкі падчас гэтых перамоваў? Дамовіцца з Прыгожиным. Я нават себе уяўляю, што паміж Пуціным і Лукашэнкам былі там пэўныя дамоўленасці наконт таго, як Лукашэнка будзе размаўляць з Прыгожиным, што ён будзе прапаноўваць. Запісы, якія нібыта раскрываюць новыя падрабязнасці, першым апублікаваў расійскі тэлеграм-канал «Масковская прачечная». Беларускі ж праўладны паблік «Народны антифейк» паспяшаўся заўпэўніць. Злітая размова несапраўдная. Маўляў, падробку выдае тэхнічная апрацоўка аўдыё. Мы не ведаем дакладна, наколькі гэта даставерны запіс. Калі верыць, што запіс адпавядае рэчаіснасці, мы бачым. Прынамсі, Александр Лукашенко лічыў, што кровапрыліццё ў Расіі было цалкам верагодным. То бок гэта не было фантазіяй. І мы бачым слабасці вертыкалі ў Расіі. Сам Лукашенко зліву пакуль не каментаваў. Аднак тое, што запіс трапіў у публічную прастору менавіта падчас ягонай перадвыбарчай кампаніі, эксперты лічаць невыпадковым. Галоўнае пытанне, на чый загад гэта адбылося, застаецца адкрытым. Кацярына Гардзеева, Белсат. Да навінаў эканомікі долар узяў новую псіхалагічную планку ў 3 рублі 41 копейка. Гэта новы абсалютны рэкорд і выглядае на тое, што спыняцца не збіраецца. Але прапаганда і чыноўнікі запэўніваюць, залежнасць ад долара ўжо не тая. Чаго чакаць далей, разбіраліся ў нашым сюжэце. Курс долара на беларускай валютна-фондавай біржы працягвае расці. У чацвер ён дасягнуў 3 рублёў і 41 копейкі. У сераду паказнік пераадолеў псіхалагічны бар'ер у 3,40. Эксперты называюць прычынаю збег абставінаў ад абрання Трампа прэзідэнтам да росту курсу ў суседняй Расіі. Там днямі пабіты свой рэкорд. Беларускі рубель прывязаны к расійскаму вельмі моцна. У карзіне валютнай Нацбанка 60% расійскіх рублёў. Эканоміка зараз дуже завязана на расійскую валюту, і ён выраўняўся да расійскай. Гэта ўжо 5-ы рэкорд за апошнія 7 дзён. За гэты час курс амерыканскай валюты вырас на 1,5%, або 5 копеек у грашовым эквіваленце. За месяц лічбы яшчэ большыя, плюс 3% або 12 копеек. Паступовы рост пачаўся яшчэ ў кастрычніку, калі долар упершыню перасягнуў адзнаку 3,30. Гэта ўжо такая закінамерная тэма, гэта таксама уплыў санкцыяў. Уплыў санкцыяў ён не хуткі, і зараз яны таксама працуюць. І пасля мінулых выбараў у 2020 годзе настолькі ўсё гэта ўплывала на рынок і на ўсё, што звязана з Беларусю. Больш імклівы рост назіраўся толькі пасля паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Тады цягам 3 тыдняў курс з 2,5 рублёў падскочыў да 3 рублёў 31 копейкі. Аднак ужо ў красавіку стабілізаваўся і вярнуўся да паказніку ніжэйшага за 3 рублі. Конечно, власти заинтересованы в том, чтобы поддерживать курс, пусть и не сдерживать его полностью, пусть он растет, но не резкими скачками. И для этого, скорее всего, Нацбанк
примет меры, а именно валютные интервенции, то есть увеличивая предложение валюты на рынке. Гэтую практыку ўлады пачалі выкарыстоўваць пасля 2011 года. Тады штучнае стрымліванне курсу перад выбарамі вылілася ў абвал беларускага рубля на 180%. Гэта, ў сваю чаргу, справакавала гіперінфляцыю. За год кошты тады выраслі больш чым у 2 разы. Пока я являюсь председателем правления, никакой разовой девальвации одномоментной никогда не будет. Цяпер Лукашенко і чыноўнікі завяраюць, залежнасць ад долара ў Беларусі ўжо зменшылася. Эксперты подтверждают, айчынная экономика переориентовалась на российский рынок, где разлики идут в мясцовой валюте. Мы все еще очень много закупаем промежуточного импорта, который используется в производстве конечных белорусских товаров. И закупаем мы его в валюте, вне стран СНГ. И вот на это все нужна валюта. На покупку технологий нужна валюта. З усяго так званага кошыка валютаў за апошні тыдзень патаннеў толькі расійскі рубель. Антон Бяздольны, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі, відэа, фотаматэрыял можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная ўмова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belсat.eu. Пры той жа ўмове бяспека перад усім. Дзякую, што вы з намі. Міжнародны крымінальны суд выдаў ордер на арышт прэм'ер-міністра Ізраілю Беньяміна Нетаньяху і былога міністра абароны гэтай краіны Йоава Галянта. Такое рашэнне звязанае з дзеяннямі Ізраіля на тэрыторыі сектара Газа. Ордэн выдалі за злачынствы супраць чалавечнасці і ваенныя злачынствы у сектары Газа. У прыватнасці зазначаецца, што дзеянні палітыкаў прывялі да смерцяў сярод цывільнага насельніцтва, таксама Нетаньяху і Галянта абвінавачваюць у выкарыстанні голаду як метаду вядзення вайны, забойствах, пераследзе ды іншых бесчалавечных дзеяннях. Прэзідэнт Ізраілю Іцхак Герцаг назваў рашэнне суда абсурдным. Адметна, што ордер на арышт выдалі і на высокапастаўленага камандзіра Хамасу Мухаммада Дейфа, які паводле ізраільскіх вайскоўцаў быў забіты ў Газе ў выніку авіаудару сёлета ў чэрвені. Тым часам Расія ударыла па ўкраінскім горадзе Дняпро міжкантынентальную балістычную ракету, якая можа несці ядравы набой. Пра наступствы гэтай атакі, а таксама чаму Масква ўпершыню ўжыла такую зброю, распавядзе Ян Федарович. Расія ўпершыню атакавала ўкраіну міжкантынентальную балістычную ракетаю, паведамляюць у ЗСУ. Збіць яе не ўдалося. У выніку пашкоджаныя прамысловае прадпрыемства і рэабілітацыйны цэнтр для асобаў з інваліднасцю, а таксама кацельная. У некаторых жылых дамах выбітыя вокны. Выбухі пачаліся о 5 раніцы, яны былі не вельмі гучныя, але потым было яшчэ 5 выбухаў, і яны былі вельмі гучныя. Здрыгануўся дом. На шчасце, усе жывыя і здаровыя, нішто не пацярпела. Афіцыйнага пацверджання няма, але, імаверна, Расія выпусціла па ўкраіне ракету РС-26 «Рубеж», якая можа несці ядравы набой. Для того, чтобы ударить по Днепру этим одороблом, предназначенным для несения ядерного заряда, ядерную войну, его миллиарды денег в него вкладывали. Это, скорее всего, получается, это не сила России демонстрирует, она демонстрирует свою слабость. Ракету выпусцілі з палігону ў Астраханскай вобласці Расіі. Адлегласць да цэлі ў Дняпры яна пераадолела менш як за 5 хвілінаў. Хутчэй за ўсё, ЗША былі папярэджаныя пра гэты пуск, бо анансаванне такіх запускаў – гэта абавязковая ўмова для немагчымасці спрацоўвання сістэмаў папярэджвання ЗША пра ракетны напад і, адпаведна, асіметрычны адказ у выглядзе запуску ракетаў у сцэнары сустрэчнага ядравага удару. Напярэдадні ў Кіеве зачынілі шэраг амбасадаў, у тым ліку амерыканскую. Заходнія краіны заклікалі сваіх грамадзянаў быць пільнымі і даведацца, дзе месцяцца бомбасховішчы. Аднак у выніку цэль для удару была не ў Кіеве, а ў Дняпры. До войны с Украиной россияне сильно хвалились своими средствами поражения. Кинжал – это вообще супероружие, о котором рассказывал Путин.
И тут, когда они начали ними бить по Киеву, оказалось, что это совсем не супероружие, что ЗРК «Патриот» их сбивает. Поэтому в качестве цели избрали Днепр, многострадальный. Гэтаму запуску папярэднічаў украінскі удар дальнабойнымі ракетамі атакам з па цэлях у Расіі 2 дні таму, а напярэдадні ЗСУ атакавалі аб'ект у Курскай вобласці РФ з дапамогою брытанскіх дальнабойных ракетаў Storm Shadow. Тепер, маючи можливість нанесення удару. Цяпер, маючы магчымасць нанясення ўдараў у глыб расійскай тэрыторыі, украінскі бок можа прадэманстраваць аналагічныя дзеянні ў нанясенні ўдараў у першую чаргу па энергетычнай інфраструктуры, якая ёсць законную вайсковую цэллю украінскага боку. Улічваючы кліматычныя асаблівасці РФ і поўную негатовасць расійскага ЖКГ да мінулага ацяпляльнага сезону, такія наступствы могуць быць досыць сур'ёзнымі. Прэзідэнт Уладзімір Зяленскі з нагоды Дня годнасці і свабоды, які адзначаюць ва ўкраіне, пракаментаваў запуск міжкантынентальнай балістычнай ракеты Расіяй па цэлі ў Дняпры і назваў яго праявою боязі з боку Пуціна. Ян Федарович, Белсат. Владимир Путин не з'яўляецца на публічных мерапрыемствах цягам 2 тыдняў. Апошні раз расійскі прэзідэнт выступіў на пляцоўцы Валдай 7 лістапада. З таго часу ў крамлёўскіх медыях выходзяць толькі паведамленні пра яго тэлефонную размову, відэавіншаванні ды справаздачы пра сустрэчы з чыноўнікамі. Паводле выдання агенцтва, такія мерапрыемствамі маглі быць запісаныя заднім числом. Журналістка Фарыда Рустамова звярнула ўвагу на недакладнасць у апошніх сустрэчах Пуціна. 12 лістапада ён сустракаўся з адзінаросам Уладзімірам Васильевым, які заявіў, што ягоная партыя актыўна ўдзельнічае ў рыхтаванні бюджэту. Аднак праект федэральнага бюджэту быў унесены ў Дзяржаўную думу яшчэ 30 верасня. Несупадзенне складае амаль 1,5 месяца. 19 лістапада Пуцін нібыта сустракаўся з Аляксеем Нячаевым з партыі «Новыя людзі», аднак у той самы дзень Нячаев быў на выставе ў Дзярждуме. Там яго бачылі ў іншым адзенні. Сёння міжнародны дзень адмовы ад палення. Штогод яго адзначаюць у 3-4 лістапада, а ўпершыню гэткі дзень правялі ў 1977 годзе з ініцыятывы амерыканскай анкалагічнай супольнасці. Лекары прапаноўваюць залежным ад нікаціну хаця б сёння адмовіцца ад шкоднай звычкі, але ж як кінуць паліць настала, распавядзем у наступным матэрыяле. Больш за 10 гадоў прывязанасці да цыгарэты. Музыка Юрый Несцярэнка перыядычна спрабаваў адмовіцца ад шкоднай звычкі, але беспаспяхова. Это было дастаткова моцнае такое паленне, там як мінімум пачка ў дзень. Юрый Несцярэнка пачаў актыўна паліць у 16 гадоў. Аднак бліжэй да 30 ўсё ж канчаткова пераадолеў сваю залежнасць ад тытуню. Кажа, гэты крок даўся яму лёгка. Трэба ўявіць сабе перш за ўсё, сабе ў галаве зрабіць такую як бы схему асабістую, што ты не паліш. То есть ты можаш і цыгарету падтрымаць, і яны побач могуць ляжаць, але галоўнае ведаць, што ты не паліш. Это дакладна. Паводле звестак Сусветнай арганізацыі здароўя, у пачатку 2024 года тытунёвыя вырабы ў свеце спажывалі каля 1 мільярда 250 мільёнаў чалавек, або каля 15% усіх жыхароў планеты. Штогод ад наступстваў гэтай дрэннай звычкі паміраюць больш за 8 мільёнаў асобаў, з якіх больш за мільён ахвяры пассивного паления. Основная причина онкологических заболеваний, одна из ведущих, это употребление табака. Есть отдельная группа заболеваний легких, которые в основном ассоциированы с курением. Есть заболевания сосудов нижней конечности, которая может привести вплоть до ампутации, и она характерна именно для мужчин-курильщиков. У Беларусі паляць каля 2 мільёнаў дарослых, або кожны чацвёрты. Гэта вынікае з апошняга супольнага даследавання Міністэрства аховы здароўя і рэгіянальнага бюро САС у нашай краіне. Беларуская блогерка Сандра, якая пачала паліць яшчэ ў юнацтве, мяркуе, што для распаўсюду такой шкоднай звычкі ў нашай краіне створаныя ўсе ўмовы. У Беларусі даволі лёгка купіць сігареты увогуле. Гэтыя табакеркі, так, яны на каждым кроку знаходзяцца. Плюс, калі я пачынала курыць, то у нас амаль ніколі не было праблемы з тым, каб купіць сігареты, хаця мы яшчэ былі непаўналетнія.
і цены так яны даволі нізкія. Паводле таннасці цыгарэтаў Беларусь трэцяя пасля Нігерыі і В'етнаму ў рэйтынгу з 98 краінаў, які падае онлайн-база звестак Намбэяў. Пры гэтым рэсурс прыводзіць сярэднюю цану пачкі Марлбара ў нашай краіне як больш за $1,5. Калі ж абапірацца на звесткі Міністэрства падаткаў і збораў, то цана будзе яшчэ меншую, крыху больш за $1. А Беларусь, адпаведна, прэтэндуе на званне краіны з самымі таннымі цыгарэтамі. Табачная отрасль по-прежнему остается одним из значительных источников пополнения бюджета. 2,5 миллиарда рублей в 2023 году. Тым не менш, колькасць беларусаў, якія паляць звычайныя цыгарэты, змяншаецца, канстатуюць у рэспубліканскім цэнтры гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Затое папулярнасць набіраюць іх электронныя аналагі. Паводле адмыслоўцаў, такія прылады выбірае ў асноўным моладзь да 30 гадоў. Прыхільнікі электронных цыгарэтаў часта кажуць пра іх меншую шкоду для здароўя. Теоретически может быть с наблюдением 10-15 лет, когда мы посмотрим на людей, которые сравним тех, кто курит сигареты, сравним тех, кто курит айкосы. Будет доказано, что да, риск действительно ниже. У нас только не на 20% там риск будет онкологического заболевания в плюс, а там на 15%. Это классно. Но мы говорим про то, что это априори риск, это априори вред. Сёлета ж чыноўнікі ў Беларусі пачалі гаварыць пра магчымую забарону вейпаў як небяспечных для здароўя. Аднак калі гэта можа адбыцца, яшчэ невядома. Адпаведны законапраект маюць падрыхтаваць чальцы Савету Рэспублікі. Ірына Юр'ева, Белсат. Журы кінафестывалю «Паўночнае зянне» абвесціла пераможцаў беларускага конкурсу. Узнагароду адзінагалосна прысудзілі стужцы «Пад шэрым небам» рэжысёрцы Мары Тамковіч. Стужка натхнёная гісторыяй журналісткі Кацярыны Андрэевай, якую затрымалі падчас трансляцыі з акцыі пратэсту. Кацярына і ейны муж Ігар Ілляш дасюль застаюцца ў зняволенні. На дадатак эксперты уганаравалі спецыяльнымі адзнакамі два фільмы. Дакументальную карціну «Непажаданае сваяцтва» Паўла Мажара і белсатаўскі серыял «Працэсы» Андрэя Кашперскага. На аукцыёне Сотбіс у Нью-Йорку падвялі вынікі гандляванняў незвычайнага лоту за інсталяцыю «Камедыянт», якая ўяўляе сябе звычайны банан, прыклеены скотчам да сцяны, змагаліся адразу 7 удзельнікаў аукцыёну. Сума, за якую лот у выніку сышоў з малатка, ўражвае. Першапачатковую інсталяцыю італьянскага мастака-канцэптуаліста Маўрыцыё Катыляна ацэньвалі ў $1 мільён, аднак пасля гандляванняў лот прадалі за больш чым 6 мільёнаў. Інсталяцыю набыў кітайскі калекцыянер, крыптапрадпрымальнік Джастын Сунь. У сваіх соцсетках ён заявіў, што ў найбліжэйшыя дні асабіста з'есць банан дзеля унікальнага мастацкага досведу, каб надаць твору належнае месца як у мастацтве, так і ў папулярнай культуры. На гэтым ставім кропку ў аб'ектыве. Пасля выдання глядзіце размову з сябрам арыштаванага ў Беларусі экс-каліноўца Васіля Верамейчыка. Будуць і іншыя цікавыя размовы ад майго калегі Вітаўта Сіўчыка. Запрашаю.